Беларуская дзяржаўная філармонія завяршыла сімфанічны сезон адмысловым канцэртам. З нагоды міжнароднага дня музыкі ў сталіцу запрасілі знакамітага французскага скрыпача Алівье Шарлье. Гэта не выпадкова, бо радзімае музычнага свята лічыцца менавіта Францыя. Віртуоз у беларускай сталіцы ў чацвёрты раз у якасці саліста скрыпач выступаў з аркестрамі Парыжа, Монрэаля, Сіднея, Лондона. Майстра не пакідае свой музычны інструмент з 14 гадоў. Я вельмі люблю выступаць з вашым аркестрам, адчуваць усю гэтую дынаміку. Музыканты вельмі ярка перадаюць усю музычную палітру. Я вельмі шчаслівы быць тут. Мяне, як музыканта, вельмі натхняюць такія выступленні. Мы, наш аркестр, впервые отмечаем этот праздник, которому уже больше 60 лет. Он родился во Франции и через короткое время стал отмечаться более чем в 100 странах мира. Это произведение не звучало никогда в Минске. Ламент Гия Кончели для сопрано, солирующей скрипки и большого симфонического оркестра. Дарэчы, скрыпка майстра незвычайная, музычнаму інструменту ўжо больш за 2 стагоддзі, такіх ва ўсім свеце толькі 50.